Нядаўна мы з маёй дзяўчынай пачалі граць у ведзьмара. Увогуле рашэнне было прынята адносна спантанна, але ёй даўно рэкамендавалі серыю, таму вырашылі паспрабаваць. Вырашылі пачаць з першага. І як выявілася, гэта было фатальнай памылкай, але, магчыма, не па той прычыне, па якой вы можаце падумаць. Так уявіце, мы пачынаем граць першага ведзьмара з усімі яго камплікацыямі. Я кажу пра незручнае кіраванне, пра ўжо трошкі застарэлую графіку. Але ў плане відэагулень час ад часу мою дзяўчыну цікавіць толькі адно. Ну, не толькі адно, а, скажем так, група элементаў, якая ў ведзьмары прысутнічае. І адзін з першых такіх глобальных пытанняў было: а што тут в плане, так сказаць, плотскіх утех? Вось. І падчас плотскіх утех... Так. Выдайце дазвол на выкарыстанне саундборда. А Добра, як его... калі што выражаш? Не, в сэнсе, можна, я лічу, што можна. А як сяброўка ў плане секса? Да. Місія выканана, я заходжу з падкаста. Дык вось, і падчас плотскіх утех з спадарыняй Трыс я ёй нахваліваў спадарню Енефер, і паступіла пытанне: а што, можна як бы з ёй? Я кажу, гэта ў трэцюю частку трэба ісці. На што мне... Што? Ты давай далей распавядай. Да-да. На што мне адпавялі: так чаго мы яшчэ тут? І пашлі граць у трэцюю. І ў трэцяй ужо, як мне падалося, было трошачкі больш рэзультатыўна, пакуль што. У усякім разе зацікаўленасць была значна больш, чым у першай. Ты ўвогуле як? Я ведаю, што ты любіш серыю, мы там нават праходзілі разам трэцюю частку. Так, разам я там на канапе сядзеў. Ось. Як ты ставішся да першых двух? Серыю я вельмі люблю. Другую частку таксама вельмі люблю, прыкладна настолькі ж моцна, як і трэцюю ў цэлым. Ось, бо, асабліва таму, што яна яшчэ і настальгічная. Праходзіў я яшчэ на 360-м боксе. Ось. У першую я пагуляў вельмі нешмат. Мне проста стала цяжка ў якісьці момант. Да сіх сумую за гэта, бо трэба яе прайсці. Але пакуль што я да яе не дабраўся. Я просто памятаю, што калі я сам граў у першую частку, я нават з першай лакацыі не выйшаў, таму што сутыкнуўся з неймавернай баявой сістэмай першай часткі. З гэтымі, гэта просто, гэта не баявая сістэма, гэта якісь, як яны называюцца, не музыкальныя сімулятары, а рытм гульня. Вось. Трошачкі ёсць, але, ўсё роўна трэба прайсці. Не, это, канешне, трэба. Зараз я просто паглядзеў, і мне так падалося, што у цэлым нічога такога складанага няма. Вось. Просто мая дзяўчына яшчэ сказала, што першая частка трошкі душная. Вось. А я такое як бы люблю. Таму што першыя два Fallout таксама трошкі душныя. І мне здаецца, што вось гэта трошачкі маё. Ніла прынялі. То, што першая частка і праўда трошкі паддушневая, згода. Але, наколькі я памятаю, вось у Enhanced Edition, што это ремастер, не ремастер, редукс, ремейк, репабліш, зразумела, аб чым я. Што стала трошачкі папрасцей, стала трошачкі папрыемней. Суадносна прайсці яе трэба. Это правильно. А яшчэ трэба слухаць наш падкаст і падпісвацца паўсюль, дзе толькі можна, на Шляхціца Завальню. У нас самы лепшы контент у сусвеце. Все, я все сказаў. Да. Чуть-чуть падтрымаць. Конечно. Я ўжо працую над прорвай контента для Патрэона. Што б яшчэ? Нас можна проста падтрымаць і данацікам, калі не дужа складана. І,
калі няма магчымасці падтрымаць фінансава, заўсёды можна падтрымаць проста рэпостам, распавесці сябрам, не ведаю, там маме, таце, бабушке, дедушке, усім распавесці. Ну так, у цэлым Да. усё. Праца ідзе, шаноўныя гледачы, і далей будзе толькі больш цікава. А сёння пасля невялічкага перапынку мы павяртаемся да нашага падкаста і трошкі, канешне, не падчас, але абмяркуем The Game Awards, які прайшоў у 12, здаецца, снежня. Не 13-го? У ноч з 12 на 13, давай так. Ну, добра. Залічваем. Да. Мы сёння паступім такім чынам, мы будзем чардаваць трэйлеры і намінацыі. Таму спачатку абмяркуем трэйлер адзін, потым намінацыю, потым трэйлер, потым намінацыю, і вось так будзем рухацца. Так, адзінае, што перад усім гэтым дзействам хочу спытаць, наколькі мяне добра чуваць, таму што мне здаецца, трэба папярэдзіць нашых гледачоў, дакладней, у гэтым плане слухачоў, то мы трошкі змянілі фармат запісу, і я зараз абсалютна не разумею, ці мяне чуваць, што ў нас з гукам. Паколькі ў мяне тэхнічныя складанасці, я не магу зараз табе ў рэжыме рэальнага часу сказаць, як табе чуваць, але здаецца непагана, я калі што падпраўлю. Прыняў. Ну, калі што, гукаінжынер усё зробіць. Справядліва. Так, і так, пачынаем з першага нашага трэйлера. Это трэйлер Ninja Gaiden Ragebound. Я пра серыю абсалютна нічога не ведаю, акрамя таго, што дзесьці чуў назву. Таму мне сказаць пакуль што няма чаго. Спадар, як вы ставіцеся? Ninja Gaiden, я б не сказаў, што я прям фанат, але серыю я шаную. Серыя такая даволі класічная, я б сказаў, амаль легендарная. І я вельмі здзівіўся, калі яны вырашылі працягнуць. Прычым працягнуць не класічны Ninja Gaiden, а студыя ж будзе, студыя, якая будзе вырабляць новую частку, займалася Blasphemous, адным з самых маіх любімых рагалікаў з апошняга. Просто за стылю. І вельмі цікава паглядзець, як вось гэты стыль платформінга і агульны стыль лакацый ад распрацоўшчыкаў Blasphemous зыдзецца з Ninja Gaiden. Паказалі там не так шмат, але выглядае, шчыра кажучы, прыгожа, выглядае цікава. Я думаю, што аглядзік мы зробім, калі яна выйдзе. Паглядзім. Не, з таго, што я бачыў, мне ў цэлым таксама спадабалася, таму што Blasphemous я не граў, але паважаю візуальны стыль, вось таксама як ты. І увогуле я бы нават, так сказать, дакрануўся да серыі Ninja Gaiden з гэтай ітэрацыяй. Вось, таму чакаю. Вось я б не сказаў, што гэта будзе лепшая гульня, каб пазнаёміцца з серыяй Ninja Gaiden. Вось з трэйлера проста. Але ў цэлым, мне здаецца, што яна выйдзе шыкарная, таму як толькі яе дропнуць, раджу паспрабаваць. Паспрабую. І так, перамяшчаемся да нашай першай намінацыі «Лепшы файтынг». І яго ў гэтым годзе забраў Tekken 8. Я зусім не фанат файтынгу, вось наколькі існуе гэтае слова зусім, настолькі я не фанат файтынгаў, але пра Tekken 8 я чуў толькі добрае, асабліва пра нейкае вельмі зручны туторыял, які паясняе не столькі, як гуляць у гульню, а як гуляць у файтынгі ў цэлым. Вось, таму я граць не буду і не збіраюся, але паважаю і рады ў цэлым. Іліч, як ты, што ты можаш сказаць? Вось тут трошкі парадокс, таму што файтынгі я вельмі люблю. Я фанат Mortal Kombat усёй серыі, я пачынаў яго гуляць яшчэ з 3-й, з аркаднай версіі. Я не прям фанат, але паважаю Injustice,
з апошняга вельмі люблю з хлопцамі пад піва пасядзець пагуляць в UFC. Але вось менавіта Tekken я ніколі не разумеў. Я шчыра кажу, я спрабаваў гуляць у Tekken. Я не разумею, як ён працуе. І калі як бы кажуць, што ў Tekken 8 вельмі добры тутор, які паясніць мне, як працуюць механікі Tekken, магчыма, ён мне спадабаецца. Але тут просто касяк у тым, што я дзесьці на 5-м ці на 6-м Tekkeне сказаў, што все, я больш не буду гэта спрабаваць. Гэта не мае. І Tekken для мяне знік просто з інфапрасторы. Разумею, я ўвогуле цэлым можна сказаць, што з усіх файтынгаў іменно з Tekken'ам у мяне самыя прыемныя асацыяцыі, таму што ён быў такой хадавой гульнёй у нашым класе на PSP. Вось, а ў мяне это заўсёды быў МК. Tekken я гуляў вось у школе яшчэ некалькі разоў мы у кореша збіраліся. І вось мы сустракаемся, і яго тата кажа: ладно, хлопцы, ідзіце трошкі за кампом пасядзіце, пакуль мамы няма, давайте. Ось, і там быў Tekken, я шчыра кажучы не памятаю, што за частка. Ось было клёва, але просто таму, што нам было вельмі нешмат годзікаў. І у цэлым не трэба разбірацца ў механіках і разумець, як працуе гульня, каб кайфаваць, калі ты там умоўна ў 2-м, 3-м класе. Это зараз я уже такі трошачки пражжоны фанат файтынгу, і калі я что-то не разумею, значыць, ці то я дэбіл, ці то лыжы не едуць, ці то Tekken не для мяне. Бывае. Пераходзім да наступнага трэйлера. Трэйлер One Move Away. Шчыра кажа, я нават не ведаю. Пачакай, One Move Away гэты Тетрис? Да. Сімулятор пераезда? Да. Я не адчуў. Я кажу адразу, мне выстачыла маіх 500 пераездаў у рэальным жыцці за апошнія пару год. Хопіць з мяне пераездаў, дайце пажыць спакойна. Я думаю, што гэта будзе такая гульня з разраду тыпу хаус-фліпера, чыста заліпалка. Вось, і нават... Я адчуў, што яна падпадае пад вось гэты жанр. Я адчуў, што ў гэтага жанра ёсць назва. Яна мяне вельмі бесіць чамусьці, але коузі геймінг. Але я не ведаю, хаус-фліпер я магу пагуляць. Я трошкі ў яго пабегаў, ён клёвы. А тут, мне з трэйлера не душ зайшла ідэя. Таскаеш коробкі, спрабуеш усё запихнуць в тачку. І все, як бы... Не, як бы... Камусьці спадабаецца, я думаю. Вось, трэба кагосьці знайсці у рэдакцыі, каму это спадабаецца, і бахнуць агляд. Трэба. Наступная номінацыя — лепшы VR ці AR. І тут у нас перамог Batman Arkham Shadow, і я нават не ведаю, як пра гэта думаць, таму што серыю Batman Arkham я вельмі сильна люблю. Вось. Але як бы з гэтай гульнёй, па-першае, як толькі анансавалі, падняўся жестачайшы просто хейт в інтэрнэце з-за таго, што яна была першая для VR, па-другое, эксклюзіўна для шлемаў меты. Але меты? Да. Цяжка. Але я хацеў пачаць невялічкую прамову аб тым, што мы пакуль што не можам нічога асабліва сказаць, таму што ў нас ні ў кога няма VR, і як бы толькі там з іншых аглядаў ці стрімоў можна паглядзець на гэтую гульню. Але калі яна яшчэ і ад меты, а метаўскія шлемакі, як па мне, не самыя лепшыя для VR, таму што на рынке існуе валваўскі шлем, то тут увогуле цяжка. Так, але разумееш, просто парадокс у тым, што калі яна выйшла, усе пачалі іх нахваліваць, што яна рэальна кайфовая і рэальна крутая. Я нават не ведаю, як сябе пачуваць па гэтаму поводу. Але за апошнія пару год выйшла столькі лайняных гулень па Бэтмену, што я ўжо нічому не давяраю і ўжо нічога не чакаю. Тут у цэлым, мне здаецца, раляе той факт, што цешу не хочацца апрануць шлем і адчуць сябе Бэтменам. В сэнсе, не з геймпадзікам в руках сядзець, а канкрэтна раздаваць люлей налева і направа на вуліцы Готэма.
Мне здаецца, тут Эм, раляе менавіта вось гэты эмацыйны кавалачак. Ну Ну і як тыпу бы трэйлераў таго, што я бачыў, той, што на ТГА, напрыклад, там паказвалі ты выразкі геймплея, но яна выглядае нядрэнна. Это не Half-Life Alyx, это не як ён клічацца, господі, Bones Workshop ці неяк так, ці Boneworks. Для VR таксама геніяльная гульня, як я лічу. Але нічого не магу сказаць, таму што затэсціць мы яе ніяк не можам. На жаль. На жаль. Далей у нас трэйлер Thick as Thieves. Я буду, напэўна, што падчас адчыняць трэйлеры, таму што я ні халеры не памятаю. Затрымаліся мы трошкі з гэтым падкастам. Так, увогуле, наколькі я памятаю, гэта гульня, здаецца, ад Уоррена Спектра, які адказваў за гэты... Як іх клічуць, господі, Deus Ex. Ось. Але я магу памыляцца, адразу кажу. Гэта зусім неправерная інфармацыя, папраўце мяне, калі ласачка, ў каментарыях. Так, я папраўляю адразу, я ж гляджу трэйлер, не забывай. Гэта гульня ад Уоррена Спектра. Так, але па трэйлеру я як бы таксама я не адчуў. Як бы прыкольна, але ну не ведаю. Мне здаецца, гэта штосьці на ўзроўні вось тых гулень, якія мы там з хлопцамі можам купіць, тому што яна онлайн. Прычым здаецца, што гэта не там якась кіберспартыўная будзе онлайн-гульня, а менавіта што вось з хлопцамі сабрацца і пабегаць. І гэта будзе на ўзроўні таго, што мы яе купім, зробім па ёй аглядзік, пагуляем разы 3 і выдалім. Таму што выглядае яна прышпільна. Мне спадабалася вось гэтая канцэпцыя, ну, ось як Сіф, але ну, такая трошкі больш камічная. Ну, плюс, калі займаўся Уоррен Спектр, і там будзе, ну, тыпу, сур'ёзная імерсіўнасць, гэта будзе клёва, тому што імерсів сімы я люблю час ад часу. З дазвалення нашых слухачоў мы прапусцім намінацыі лепшая кіберспартыўная гульня League of Legends, лепшы кіберспартсмен факер, а я нічога не магу пра гэта сказаць, ну акрамя таго, каб пусціцца ў дыскусіі аб тым, чаму вось онлайн-гульні гэта проста рак і ну увогуле да. Не, ну у цэлым як бы згода, але ну калі вось з усіх сартоў лайна абіраць, то в плане кіберспартыўнай гульні года мне тыпу выбор Ліга Легенд падабаецца. Ну што, ну па-першае, я ў яе гуляў, яна адносна адэкватная. Мяне, праўда, зараз спрабавалі пераўпэўненіць, ну як спрабавалі, да сіх спрабуюць пераўпэўненіць, што Дота лепей з моб. Я не паддаюся, я проста лічу, што мобы кал. І як бы мне падабаецца арганізацыя турніраў па Лігі Легенд, таму што это заўсёды шоу. Я адзін нават World Cup, як ён там, World Championship клічацца. Ну, зразумела, аб чым я. Я яго глядзеў, здаецца, 20-м годзе ці 21-м, не памятаю. Ён быў клёвы. Ён быў атмасферны, яго было цікава глядзець. Тому што калі я умоўна спрабаваў глядзець якісь там мейджары па КС-ке, ну, мне не ўзнікала жадання прыехаць, вось там умоўна, калі б былі грошы, купіць квіток, прям прыехаць на стадыён, глядзець. Ну, тыпу, я магу паглядзець стрым на Твіче і нармальна. А вось на турнір па Лігі Легенд я б нават скатаўся неяк. Ну, я б за гэта не заплаціў, асабліва зараз. Але у цэлым гульня клёвая, і здаецца, што это адносна спраўнае вырашэнне. Ось лепшы кіберспартсмен, я нічого не разумею. Я таксама. Я магу толькі сказаць, што падчас, ну, в League of Legends я награў тыпу пару гадзін, а падчас навучання ў доту я разламаў сабе ноутбук. Таму як бы, ну, паміж гэтымі двумя вогнішчамі я, канешне, абяру League of Legends, хаця, ну, тыпу, гэта як абіраць паміж адным лайном і іншым вельмі сильна лайном для мяне. Тут трэба проста насамрэч яшчэ ўключыць у дыскусію нашага калегу Кірыла, таму што я таксама лічыў, што Дота прям мега лайно, а вось Ліга Легенд, ну, адносна адэкватная моба, але тупа таму, што в Лігу Легенд я набегаў кілька гадзінак, ну, там чуть-чуть. Ось. Але, умоўна, Кірыла таксама набегаў даволі шмат у Доту у свой час.
І калі мне паясніў, як яна насамрэч працуе, калі ты тваімі хлопцамі сабраў каманду, не гуляеш з рандомамі, якія проста засіраюць вось чат, а вы рэальна сидзіце і гуляеце на кіберспорт, даволі клёва. Ось паяснення, але ну вучыцца гуляць у доту я не гатовы. Так, зноў жа давай прапусцім некалькі нецікавых трэйлераў, на мой погляд, і перайдзем да трэйлера рематч, таму што ну, Рематч гэта ў нас. Футбольчык. да, прычым футбольчык не проста футбольчык, таму што перад трансляцыяй ТГА стваральнікі сіфу напісалі ў сябе там дзесьці, што вось чакайце ТГА, мы выступім з сюрпрызам і прадставілі футбольчык. Все спадзяваліся на працяг крутога інды, не то файтынга, не то бітэмапа, а патрымалі футбольчык. Ну, як бы, здаецца, нейкі, ну, нетыповы і нават, мабыць, прыкольны, але, ну, футбольчык. Я хацеў штосьці зараз выказаць, але я проста забыў, што яно ад распрацоўшчыкаў сіфу, і калі я зараз адчыніў трэйлер, я яго проста спыніў на першай секундзе, і я не магу глядзець далей, тому што я не разумею, чаму распрацоўшчыкі сіфу вырашылі зрабіць FPF, гэта можна назваць, тому што, ну, это як бы не first person шутер, гэта ну, first person футбольчык. Ну так. Ну, магчыма, гэта будзе камічна, але зноў жа, тыпу, вось адзін раз з хлопцамі пабегаць. Я не дужа возлагаю нейкія надзеі на гэтую гульню. У номінацыі лепшая даступнасць, і гэта я хачу падкрэсліць, лепшую даступнасць, хаця казалася б, ну, намінацыя такая, можна сказаць, мусорная, але гэта адзіная намінацыя, якую забрала Prince of Persia The Lost Crown, што, дарэчы, сумна, таму што я граў у дэмку, і дэмка вельмі прышпільная. Тыпу, я ніколі не быў фанатам Принца Персіі, але вось з таго, што я паграў, вельмі забаўна. Я бы паграў яшчэ. Ну, мне да сіх сорамна, што я не так добра знаёмы з серыі Prince of Persia, таму што, ну, я ў дзяцінстве глядзеў фільм, пагуляў у адну гульню, мне як бы спадабалася, але я чамусьці ўсё ніяк не магу дабрацца. Ну, таму што, хутчэй за ўсё, я проста на ўсіх там распродажах, усім вось гэтым, ну, ніколі не даліставаю да Прынца Персіі. Але я проста, па-першае, не адчуваю, што за намінацыя лепшая даступнасць. Ну, я яе так пераклаў, магчыма, карява. Маецца на ўвазе лепшая адаптацыя для там людзей з інваліднасцю, для там слабачуючых, слабабачачых, ну вось. Окей. Ну, тады окей, яна трошкі больш мае сэнс у гэтым выпадку. Але, ну, ты не хвалюйся, херовы пераклад, як мы выявілі з каментаў пад маім відосам па Дыско Элізіуму, гэта база. Ну, просто у нас, як бы, я таксама гэта адчуў, што я зараз, я спадзяюся, што наконец-то скончу свой відэаролік по Falloutу. Я адчуў, калі перакладаў, што няма нейкага стандарта для перакладання тыпу, ну, назв. Тыпу, вось, ну, можна, конечно, просто рабіць кальку з расейскай, але гэта, ну, не дужа круто, на мою думку. Ось. Расійскі дубляж назваў мне, ну, лакалізацыя назваў да сіх бесіць. Я не адчуваю, чаму ён так працуе. І не трэба так рабіць. Вось, ну, в нашай прасторы неяк няма нейкага адзінага стандарта, ведаеш, няма нейкай студыі, вось, якая зробіць пераклад, і, тыпу, ўсё, вось так і павінна быць. У нас в гэтым плане зараз, тыпу, ну, можна сказаць, вось гэтыя расейскія 90-е, у тым плане, што ёсць вельмі багата студый лакалізацыі, да, і яны проста, тыпу, ну, робяць, наколькі я разумею, не зусім кіруючыся адзін одным, таму просто, тыпу, зараз гэта выглядае як мем з Мунайтам Random Bullshit Go. Ну, у нас няма нейкага пакуль што, як бы, адзінага стандарту, ну, мы просто працуем, мы робім, што можам. Ну, так. Ты ведаеш штосьці пра гульню Соляста і асабліва пра яе сіквел, які анансавалі, Соляста 2? Я ўжо штосьці нічога не памятаю, шчыра кажучы. Я адчыню трэйлер, ты думаеш, я такі просты?
То ты воин. І не, я абсалютна не ведаю, што гэта. Першы раз бачу. Па Выглядае скріншотам выглядае як дыаблоід якийсь. Так, трошкі але ну пра першую частку я нават не чуў нічога. Вось шчыра кажу. Абсалютна нічога. Добра, это нават не діаблоід, гэта хутчэй Baldur's Gate. Ну Судя да, по тому, вось што я да. трейлеры. Не, выглядае эпічна. Тыпу клёвая фэнтэзя. Ну, Але ну, прапаную скіпнуць і давай, што там у нас next по трейлеру. О, да. ну, Ну, мы будем Да. штосьці прям доўга распавядаць, ці вы просто, ну, скажам, будзьма і чакаем. ну Таму што па-перше, трэба чацвёрты адзначыць, што мы Ведьмак. кажам да пра 4-го ведзьмара. Па-другое, я ну па-першае, як бы да, гэта свята, я там амаль што не паміраў на гэтай трансляцыі, таму што ну гэта быў такі сюрпрыз. Здаецца, не было ніякіх ні сліваў, нічога. Ось сюрпрыз дастаткова прыемны. Асабліва прыемна, калі Не злівы, ведаеш, дзе можна шукаць прышпільныя інсайцікі? дзе На, як бы, сайце з вакансіямі ў CDPR. Таму што калі я да іх падаваўся, я бачыў, што там 2 праекты, на якія можна падацца. Адзін з якіх клічацца праект Арыён, і я думаю, ўжо ўсе ведаюць, што праект Арыён гэта працяг кіберпанка. І вось другі праект з не дужа зразумелай назвай, я яе нават не ўзгадаю. Але ну адчувалася, што гэта будзе. Не, так як бы анонс-то, ну, самой распрацоўкі ён быў дастаткова даўно. Я просто... Я аб чым? Я аб тым, што я туды зайшоў, і яны прям актыўна набіралі. Прычым, звычайна ж яны набіраюць там, ну, нам патрэбны джуны, нам трэба чуть-чуть там QA. Зараз там канкрэтна вісяць вакансіі, штосьці тыпу, ну, senior level дызайнер. 3 вакансіі. Таму, ну, там адчувалася, але не прыдаў я гэтаму значэння. Даты рэлізу ўсё роўна няма. Таму... Ну, мы спадзяемся, што яна будзе не ў 32-м. Ну, я думаю, што дзесьці вось бліжэй да таго часу, калі шчыра. Ну, хоць бы ў Вось, але 31-м. яны ўжо, Не дарэчы, далей, распрацоўшчыкі сказалі, што будуць рабіць, ну, наколькі я зразумеў, з Цырі паўнавартасную трылогію. І гэта будзе, нават так. і гэта будзе такі нават, ну, можна сказаць, мягкі перазапуск. Не ў плане таго, што там неяк сусвет перазапусцяць, а просто тыпу, ну вось, не сильно падвязваючы да гісторыі папярэдніх частак, а тыпу новая прыгода. А што ў цэлым там падвязваць? Ну, та не ведаю, ну тыпу... просто Геральт сидіць, п'е піва. Ну да, сайт-квест... Ён ехаў на хутар і гатова. Ну да, можна просто зрабіць сайт-квест, там, дзе Цырі прыязджае да Геральта в Тусент, і он сядзіць у яго вінаграднікі, там просто яго такая шляпа саламенная, ось, сядзіць, адпачывае. Ну, чыста я як Весемірыч, толькі такі. Так, я думаю, што гульня выйшла ў 15-м, можна, чуть-чуть спойлераў. Можна. Як Весемірыч, толькі бляха жывы. Ну да, на жаль. Просто хочацца трошки сумануць, таму што Весеміра жалка. Шкада, не спрачаюся. Мне здаецца, што вось наступная намінацыя гэта адзіная, дзе ты згодзін з перамогай Астработа, а іменно лепшая сямейная гульня. Вось просто каб ты адчуў, я ў якісьці момант просто я хочу адчыніць потым канал першага Гікаўскога, таму што я вельмі згодны з адным з іх пастоў пад канец. Дакладней, згодны з Вадзімам. Калі ты бачыў гэты пост, ты разумееш, я ўжо не памятаю, я зараз так... Ён у мяне клеймом адбіўся, таму што, ну, я просто, тыпу, адчыняю, ну, зразумела, што нашу трансляцыю я прачытаў, адчыняю першы Гікаўскі, бачу гэты пост і такі, так, згода, цалкам згода, я спаць. Я так зараз адным вочкам, знаеш, акіну. Ось, але ў цэлым, господі, я страціўся, вось яна. Вось яна, ну, тыпу, лепшая
семейная гульня Астробот — это абсолютная згода, тому што гэта тыпу клёвая лёгенькая адвенчура. Тыпу вось пабегаць, якісь галаваломачкі, загадачкі з там прышпільнымі механікамі, так, згода. Да мяне ўвогуле Астробот першапачаткова адчувалася як проста тэхна-дэмка пад 5-ю плойку, чым ён, здаецца, і быў. Але ну, калі яны вырашылі зрабіць з яго паўнавартасны праект, вось так, тыпу, это лепшая сямейная гульня, спакойне. Тут я нават рады, што перамог Астробот, таму што я вельмі не хацеў, каб зноў перамагаў нейкі Марыо. Ну, я могу сказать только, что я играл в демку Астробота, и мне сподобалося. Типу, купляць PS5 і яшчэ плюс гульню чыста для Астробота я, конечно, не стаў бы, але, ну, калі PS5 у вас ёсць, то рэкамендую. Ну, вось менавіта. Так. Далей пану... Ой, так, я помолчу. Іліш. Это моя да, темка. ты вот давай. Elden Ring Night Rain. Чым ён мяне, па-першае, здзівіў? Тым, што гэта будзе першая спроба фромаў у паўнавартасны каоп. Тобто не вось гэты базавы онлайн соус-лайкаў, дзе ты выклікаеш калегу і вы ці з ім б'ецеся насмерць, ці разам ідзеце гасіць боса. Гэта будзе паўнавартасны каопчык, здаецца, да 4 чалавек. Ці неяк так, немала. І галоўная фіча, чым ён мне спадабаўся, што яны аб'ядноўваюць усе свае гульні. Тому што там жа будзе шмат розных класаў. І яны аб'ядноўваюць Bloodborne, Sekiro, Elden Ring і Dark Souls. Ну, магчыма, там яшчэ і былі нейкія адсылачкі на Demon Souls, але шчыра кажучы, вось у Demon Souls я не гуляў. І проста вось узяць адны з маіх самых любімых гулень, аб'яднаць у адну і даць магчымасць гуляць у гэта пацыкамі, гэта геніяльнае вырашэнне. Тыпу, гэта не ультрамоцны Game of the Year AAA праект, таго, што я пабачыў, але гэта мае быць проста легендарна. Я ўсё сказаў. Добра, я промолчу. Так, лепшы перформанс Меліна Юргенс Senua's Saga Hellblade 2. Я не могу нічога сказаць, я бачыў толькі трэйлеры і парашку выразак. Ну, нядрэнна. Тут як бы... Тут параляе тое, што Hellblade просто сам па сябе вельмі прыгожы і вельмі сінематаграфічны. Это па факце просто кіно. Спадарства, што гэта тут адбываецца? Это мы тут падкаст пішам, Кірыла Баськовіч. Вітаю. Мы ў працэсе запісі, таму адразу можаш са слухачамі прывітацца. Вітаю, шаноўныя гледачы. Як у нас справы з падкастам? Падкастам усё геніяльна, я лічу. О, дарэчы, ты, здаецца, у Hellblade ж гуляў? У Hellblade яшчэ не гуляў, а у мяне ёсць яна на Steam, я вельмі хачу прайсці гэтае кінцо. Добра, мы просто пакуль што абмяркоўваем лепшы перформанс з ТГА, які забрала Меліна Юргенс з Hellblade 2 якраз. Я думаў, што ў цябе ёсць што наконт гэтага сказаць, але калі не гуляў... Усё з таго, што я рэсёрчыў, гэта проста праца з тварам, з эмоцыямі, яна вельмі добра зробленая ў Hellblade, таму ў цэлым I can relate, што гэта найлепшы, як ты сказаў, якая намінацыя там была? Лепшы перформанс. Лепшы перформанс. Умоўна, так, згода. Не, мне проста здаецца, што вось гэта асноўны мем з Hellblade'ам у тым, што чаму гульня выйшла такой кароткай, таму што проста на адну сцэну з тварам галоўнай гераіні вытрачалі ўсе рэсурсы магчымыя, таму зразумела. Гэты поінт ужо гучаў, што гэта не гульня, это кіно. Так, магчыма, але гэта не дрэнна. Я згодзін, што лепшы перформанс спакойне можа забраць Hellblade. Яна зроблена вельмі прыгожа, акторка там шикарная, Спадар Глаўрэц, што вы скажаце?
Ну, я ўжо ўсё сказаў, што ну я згодзін, як бы зноў жа я хачу прайсці що першы, що другі Hellblade уже ну даволі даўно, але ўсё ніяк рукі не дайдуць. Калі прайду штосьці, мабыць, нават запішу, не ведаю. Ось пакуль што просто згода. Ну, тады прапаную рухаць далей. Што там у нас Так, далей? перайдзем Project Robot. Гэта працаўнічая назва новай гульні ад стваральніка Shadow of the Colossus. Ось. Трэйлер абсалютна незразумелы. Всё, што можна сказаць, што ён вельмі прыгожы і там вельмі добры гук. Пакуль што гэта ўсё, што Прыгожы, можна так? сказаць. Але праблема ў тым, што там нічога не паказалі. Ну, так. Усё, што зразумела, што там будуць робаты. Ну, як бы Да. усё. Зараз я нават перагляджу хуценька трэйлер. Не, нічога не зразумела, але мехі клёвыя. Мехі клёвыя. Кирилла? Кирилла... Ну, Я на Кирилла месцы, я просто выпадкова хайджакнуў гэты падкаст. Я не думаў, што ўсё так абярнецца. Та Ну, раз уж ты можна. тут. А ці гэта магчыма паправіць, там выразаць вось гэты момант, каб зайшлося ўсё нармальна? Не, можна, ну, тыпу, ты просто як... Я Шосьці просто хочаш хацеў- паразмаўляць, я ці ў- просто я пасядзіш, ўбачыў- паслухаеш? Я ўбачыў просто, як вы тыпу пішыце, ну вы тут у мітынге. Я такі, так, ну трэба прыяднацца, у мяне там ёсць да Іліша пытаннешка па монтажу. Зайшоў і опа, хайджек адбыўся так. Не, ну калі прям дуже хочаш, мы можам выразаць, але ну можаш просто зайсці, мы зараз дапішемся, я тебе наберу асобна. Добра, І заставім наше абмеркаванне просто, ну, хайджек і хайджек, що. хайджекнуў нармальна, ну ўсё тады соры. Дык вось Так, Project Robot. та і ўсё, што пра яго яшчэ казаць. Чакаем далейшых анонсаў. Чакаем праект, чакаем роботаў, все прынята. Так. Лепшы арт метафоры фантазіо. Тут шкада, што няма Егора, таму што я абсалютна не ведаю нічога пра метафоры фантазіо. Я трошки паглядзеў, што гэта такое. Гэта персона. І, ну, тыпу, яна выглядае стылёва. Я, дарэчы, не памятаю, хто яшчэ быў у лепшым арце з намінантаў, тому што я не ўпэўнены, з кім яна як бы білася за гэты тытул. Ось, але з таго, што мне паясняў Ежы, метафоры фантазіо гэта ну, абсалютна геніяльная гульня для фанатаў персоны. Я пакуль што такім не зрабіўся, бо вось стаіць у мяне тут світчык, але прайсці персону, это я не ведаю, это трэба душу прадаць. В лепшым арце былі яшчэ Астробот, DLC для Elden Ring, Black Myth Wukong і Нева. Тады ў цэлым спраўна забралі. Ну, Ну, я б сказаў, што умоўна у DLC для Elden Ring тэж вельмі клёвы арт, але ну просто там адносна базавы типу стыль фромаў. А вось метафоры фантазіо ён такі, ну, з прышпілам трошачкі. ну так. Так, што ў нас там далей? Што ў нас там далей? У нас далей ідзе The Outer Worlds 2. Ух. Карацей, The Outer Worlds гэта яшчэ адна моя такая гульня на полке, таму што першую The Outer Worlds рабілі людзі, якія, ну, Obsidian, якія адказныя за Fallout New Vegas. усе лепшыя гульні гэтага свету. Так, а гейм-дырэктарам у ёй быў Тім Кейн, які адказны за першы Fallout. Таму гэта вось такі, як бы, моя боль, што я ў яе да сіх не пагуляў. Вось. І як бы, ну, я чакаю вось часу, калі будзе час. Вось. І другую частку я таксама чакаю. Мне здаецца, што вось Outer Worlds, ну, у нас ніхто не гуляў з усёй рэдакцыі. Все, можна забіваць на рэдакцыю, мы не журналісты, мы не геймеры, ўсё прапусцілі.
Ось, але Outer Worlds 2, ну, з трэйлера выглядае вельмі прыгожа. Я хачу яго пагуляць. Ну, так. Лепшы мульти... Мы ўсё, ну, пра ўсе гульні так кажам. Ну, Акрамя One Move Away, таму што, ну, Tetris. да. Лепшы мультиплеер Helldivers 2. Згода. Згода. Ідзем далей. Я секундочку, да, я чуть-чуть наверну базы. Наколькі я памятаю, ён там быў разам з Вахай новай, са Space Marine. І вось тут я нават не ўпэўнены, за каго б я прям вось балеў, таму што Helldivers 2 шикарны мультиплеер. Я прям, ну ось, я захапляюся падтрымкай распрацоўшчыкаў, і, ну, і ў цэлым гульня шикарна зроблена. Але, ну, я фанат Вахі, мне таксама час ад часу хочацца, каб Space Marine 2, ну, серыя, на якой я вырас, таму я і такі, ну, чуть-чуть, ну, своеасаблівы, што адна з першых гульняў у мяне першы Space Marine, але, ну, ось, я нават не ведаю, ці мае сэнс гэта абмяркоўваць, таму што ты зараз кажаш, Ваха, фу, не? Та не, ну, як бы у мяне з Space Marine 2 была такая цікавая гісторыя ўзаемаадносін. Я доўгі час не любіў Ваху, потым я паслухаў падкаст пра лор Вахі, такі, блін, ну, Ваха, здаецца, плюс-мінус. Моя місія працягваецца. Я ўмудрыўся ўжо падсадзіць Стуся на Ваху. Ось. Чакай, я тебе хутка палову Reddit скінуў, у мяне там столькі мемаў па Вахе. Добра. Я глянуў трэйлер Space Marine, які паказалі, я не памятаю, на якойсьці канферэнцыі, такі, прышпільна, трэба будзе глянуць. Казалі на ТГ ў мінулым годзе. Так. Это было ў нашым папярэднім падкасці. Магчыма, ось. А потым я даведаўся, што Space Marine 2 гэта гульня ад, ну, кіпрскай студыі. Ну, кіпрскай. Яны тэж? Да, яны, ну, кіпрская студыя. А ты не блытаеш з Рок-трейдерам, тому што Рок-трейдер так. Не. Warhammer Space Marine 2 таксама, ну, ці цалкам, ці часткова зроблены кіпрскай студыяй. Я проста менавіта таму не купляю Рок-трейдер. Тому што Рок-трейдер тэж вельмі клёвая гульня па Вахе, але, ну, ось ён прям 100% ад кіпрскай студыі. У мяне, ну, ёсць сорсы, якія кажуць, што прям так. Ну, вось, таму як бы, ну, questionable, скажем так. Гэта сумна, вось гэта сумна. Да. Так, далей у нас ідзе трэйлер Split Fiction, новай гульні ад Use of FRS, гэта які It Takes Two і A Way Out. Ось. Яна выглядае забаўна, але, ну, я не дуже прям фанат яго прац. Тыпу, A Way Out і It Takes Two клёвая, я нават яе паглядзеў, мяне, на жаль, не было з кім пагуляць на момант, калі яны выходзілі. Ось, выглядаюць прышпільна, але, ну, не ведаю, неяк. Не дацягвае на прям да геніяльных гулень. Ну, магчыма. Я, як бы, Split Fiction чакаю, у цэлым было б прышпільна паграць. Я б сказаў, што Split Fiction вельмі клёва было б там на стрыме прайсці. Ну да, так. Да. Так, лепшая падтрымка ад кам'юніці Baldur's Gate 3, я не ведаю, тыпу, што там адбываецца, я так разумею, гэта якісь моды ці што. Я лічу, што меў забраць Helldivers 2, ну, калі я спраўна разумею, як працуе гэтая намінацыя, таму што, ну, кам'юніці Helldivers 2 робіць прыкладна палову працы ў плане падтрымкі. Ось, іншыя 100% робяць распрацоўшчыкі і мінус 50 робяць Sony. Таму што, ну, так. Як бы падтрымка кам'юніці Helldivers 2 выцягнула гульню ўжо некалькі разоў проста з, ну, нейкага такога дна, з такой бездані, куды яе загналі Sony. Так, на жаль. Так,
Далей трейлер Steel Hunters, меха ад Wargaming. Гэта было дуже я не ведаю, як на гэта рэагаваць, таму што, ну, вось калі я глядзеў, я гляджу такі, ну зноў нейкая меха, ну, клёвая, але трошкі не мае, ну, выглядае стылёва, напрыклад. Вось, і тут я бачу, што это нашыя сланяры, там вось так просто з'яўляецца лога, я такі, ага, зразумела. Таму, магчыма, я ў яе нават пагуляю. Ну, так. Мне просто Я б таксама цікава, чакнуў. чым яны займаліся ўвесь той час, пакуль я аб іх нічога не чуў. Ну, і як бы нашых слоноў можна падтрымаць. Ну, не Так, фінансава, ну так, адной копіі, ну, халявная Ну, будзе. я думаю, Купляць да. Steel Hunters я не гатовы. Ну да. Так, самая чаканая гульня GTA 6, это просто да, тут няма Всё, чаго Барон сказаў, абмяркоўваць. можна весці далей. Прычым Да. нават не трэйлер, давай яшчэ одну намінацыю, каб ну, Да, трошкі паразмаўляць. лепшы гейм дырэкшн Астробот. Кім ён быў разам? Просто назаві мне іх усіх. Вось зараз я табе скажу. Таму Так, што ён быў тэарэтычна я разам. Давай. Ён быў разам з Балатра, Black Myth Окей. Wukong, Elden Ring, Final Fantasy 7, Метафорли Фантазіо. Ну, Final Fantasy 7 адкідаецца. Мне, ну, ведаючыя людзі сказалі, што это херня поўная. Ну, як бы і не прям поўная, але, ну, трошкі сумнеўна зроблены ремейк. Ну, тут я нават не ўпэўнены. Мне здаецца, што меў забраць Вуконг. Бо Вуконга я теж люблю і паважаю, клёвая гульня. Канешне, ад кітайцаў, але, ну, што ж. У Marvel Rivals я теж бегаю час ад часу, таму... Не, ну тут У гэтым годзе тыпу, кітайцы не прям дужа падводзяць. тут я не магу нічога сказаць ні за, ні супраць, як бы, ну, забраў і забраў, чо бубніць-то. Ну, типу, ось Game Direction я не дуже сумую, що забрала Астробот, ну, типу, окей, згода. Я, мабуть, просто не дуже розумію там критиків, все, але, ну, типу, забрав і забрав. Ведаючі люди сказали, що так. Табе ёсць што сказаць пра The Long Dark 2? Я є, шчыра кажучы, чакаю. Я не тое, каб шмат набегаў у The Long Dark 1, але гэта, допустим, адзін з лепшых сурвайвалаў, што я бачыў за апошні час. Таму што ён вельмі атмасфера, бляха, страшны, якімі мае быць, ну, сурвайвал. Таму што калі ты ў выжываче на расслабоне бегаеш і будуеш там хатку з дрэва, это не цікава. Ты маеш адчуваць, што ты выжываеш. Ось, і Long Dark з гэтым спраўляецца. Прям моцна. Калі я не блытаю назву, таму што я зараз што-то падумаў, магчыма, я дэбіл. Але, здаецца, я не дэбіл. Ну, мне сказаць няма чаго, я абсалютна, я чуў пра The Long Dark, але, ну... Ну, я ж спраўна памятаю, што гэта выжывач. Ну так. Ну, все. Я уже думал, что можно увольняться. Да не, нормально. Так, што ў нас далей па намінацыі? Лепшы інді-дэбют Балатра, абсалютна падтрымліваю, гульня наркотык. Я не верыў спачатку, што гэта гульня наркотык, такі, та не, ну, тыпу, кожны год знаходіцца нейкая такая гульня, дзе кажуць, вось, ты там прападзеш на 1000 гадзін, тыпу, ўсё. Я такі, ну, типа, ну, я, ладно, паспрабую. Спампаваў і ачнуўся гадзін праз 5, такі, тыпу, што адбываецца? Вось менавіта таму я ў яе не гуляю. Я трошкі паглядзеў геймплей, зразумеў, што яна клёвая, яна канцэптуальна цікава зробленая, але я ў яе ніколі не зайду, інакш, ну, наши шаноўныя гледачы ніколі больш ад мяне контенту не пабачаць, бо я буду сидзець в Балатра. Так, Borderlands 4, я не ведаю, што сказаць, я не дуже люблю Borderlands, тыпу... Я не фанат серыі Borderlands, але, зноў жа, ведаючыя людзі, ну, як бы, такі сур'ёзны сорс сказаў, што это поўная херня. Я б сказаў, што трэба яшчэ паглядзець, калі яна выйдзе, ці калі з'явіцца хаця б трошкі больш інфармацыі. Але, як мне паяснілі, там, ну, паламалі сюжэтна трошкі. Ось, трошкі паламалі канцэптуальна. Мне падабаецца тое, што наколькі я зразумеў з заяваў распрацоўшчыкаў, што будзе трошачкі менш туалетнага гумару.
Таму што вось у якісьці момант, калі я гуляў у ту другую барду, здаецца, ці ў якую, неважна, мяне трошкі пачало падзадалбваць. Але ну выглядае прышпільна, выглядае як Borderlands, магчыма, будзе клёва. Ну, так. Далей у нас ідзе лепшая экшн-адвенчура, і вось тут я не згодзін з перамогай Астработа, таму што я бы быў згодзін, калі б яна адайшла Прынцу Персіі ці Silent Hill 2 ремейку. Вось. Я б не назваў Silent Hill 2 прям лепшай экшн-адвенчурай менавіта. Ну, ось мяне чамусьці не лягае тое, што Silent Hill 2 гэта экшн-адвенчура. Ось, але згода, я б таксама аддаў Прынцу Персіі. Ну, просто на Я магу зразумець ось тыпу сітуацыю, у якой Астработ забірае лепшую экшн-адвенчуру, але ну, Прынц Персіі б забраў, я лічу. Гэта было б лепей. Да, тут я згодзін. Virtua Fighter гэта таксама працяг ці ребут легендарнай серыі, пра якую я абсалютна нічога не чуў. Ты можаш штось сказаць? Пагляджу, я, здаецца, штосьці гуляў з гэтай серыі. Калі я ні з чым не блытаю. Господі, які ж доўгі трэйлер. Не, добра, трошкі цяжка сказаць. Але трэйлер выглядае даволі цікавым. Ну, плюс гэта японцы. Потому што апошні час мяне японскі геймдэв ніколі не падводзіў. Ну, а зараз ён, можна сказаць, дамінуе. Акрамя Nintendo. Калі так паглядзець, зараз большасць гулень зроблены ў Японіі ці як бы неяк інспіраваныя японскім геймдэвам, западны адыходзіць на другі план. Просто вось японскі геймдэв, у яго вельмі своеасаблівы стыль і вельмі клёва адчуваецца ў шматлікіх тайтлах. Тому що, ну, калі мы адкідваем типу Nintendo вось family-friendly гульні, тобто умоўныя типу 500 файтынгаў па Маріо, там вось гэта ўсё, адкідаем таксама гача гульні, штосьці типу там Геншина і вось гэтай херні, тому што іх я не дуже разумею, і бярэм вось самы сок, умоўна, там столькі легендарных студый і серый, ну типу бярэм самай базы Якудза. З таго, што я пагуляў, дарэчы, калісьці будзе відосы па ўсіх Якудзах, таму што не выстачыць максімальнага часу на відэа у Ютубе. Вось, далей ідзе. Нагадай мне, што ўвогуле ёсць яшчэ в японскім геймдэве? Мне здаецца, што не назаві, яно будзе геніяльна. Ну, типу, Souls-like. From Software, японскі геймдэв. Увесь From Software. Сюды. Ну да, ну вось, чыста нават гледзячы вось па намінантах на гульню года, да? Астробот тэхнічна японскі геймдэв, Final Fantasy японскі геймдэв, Elden Ring японскі геймдэв, Метафор японскі геймдэв. Тыпу, з амерыканскага геймдэва на гульне года толькі Балатра. Ну вось, і то, гэта інді. Ну, да. Ну, типу, ён не адказвае за менавіта стыль нашага захаднага геймдэву. Это конкретно адзін мужичок сеў такі, хочу прикол. Ось, і, ну, типу, у цэлым згода. І мне здаецца, што ось Virtua Fighter будзе таксама вельмі клёвым. Магчыма. Так, лепшы RPG Метафор или Фантазію, ну, тут не магу нічога сказаць. Типу... Не так шмат RPG выйшло ў гэтым годзе. Да, як бы... Прям сур'ёзных. Я просто не ведаю, што там з Якудза Infinite Wealth. Ось. Яна клёвая. Я ў яе пакуль што не пагуляў. Ось, на жаль. Але яна клёва выглядае. Але, ну, типу, згода, што спакойна магла забраць ось новая персонка. Таму што, ну, ось, зноў жа, я пагуляў зараз у 5-ю персону, вельмі клёвая штука. Я не гатовы страціць на яе пакуль што 140 гадзін, якія патрэбны на праходжанне, як мне сказалі. Ось, але, ну, типу, забраў Метафор, так забраў Метафор. Я не супраць. Так, давайте далей. Что такое Project Century? Это таксама японская приколюха, і наколькі я памятаю, это зноў жа працяг нейкай серыі.
Мне здаецца, што яна падпадае прыкладна пад Virtua Fighter. Выглядае клёва, я не дуже шарю за серыю, не дуже шарю за студыю, але чакаю і прайду, і зраблю агляд, і, магчыма, пастрымлю. І, ну, карацей, шикарна выгляда. Так, ну лепшы контент-мейкер пропускаем. І Спорт, гоначны сімулятор таксама. Лепшы сімулятор стратэгіі. Што было ў намінацыі? Я ўжо, хутчэй за ўсё, згодзін, што Frostpunk 2 забірае, таму што Frostpunk абсалютна геніяльная гульня. Яна ж, здаецца, ад распрацоўшчыкаў This War of Mine. А я знаёмы з адным з распрацоўшчыкаў, ну, з адным з чалавечкаў, якія займаліся распрацоўкай, яны займаліся тэкстам і перакладам збольшага, тобто не механічнай часткай. Але я ведаю, што студыя шикарная, і першы Frostpunk я пагуляў, другі яшчэ, на жаль, не. Але, другі Frostpunk я гатовы нават проста пастрыміць. Таму што гэта даволі забаўна на стрыме можна аформіць. І чыста тэхнічна зроблены ён шикарна. Ну, там Чым ты зараз намінацыі... запытаеш іншых намінантаў, так? Та не, у намінацыі з супернікаў з такіх вядомых толькі Manor Lords, які, дарэчы... Manor Lords клёвы, але, не дацягвае ён. Ну, да. Гэта клёвая, здаецца, ж увогуле інді-гульня, але... Так. У параўнанні з Frostpunk 2, трошкі слабей. Дарэчы, здаецца, што Frostpunk 2, што Manor Lords польскі геймдэв. Хутчэй за ўсё, я недавно просто паглыбіўся трошкі ў гэтую тэматыку. Па-першае, наколькі ж плотна у Польшчы любяць кіберпанк. Я просто думаў, што, окей, 2077 дропнулі, клёва. Так-то Ghostrunner, польскі геймдэв. Так. Шикарны кіберпанк-хоррор Observer. Здаецца, Observer клічыцца. Тэж польскі геймдэв. Observer таксама? Так. Я тебе больш скажу, там, увесь сюжэт адбываецца ў польскім горадзе. Наколькі я памятаю. Магчыма, я что-то блытаю ўжо, трошкі шыза, але здаецца так. І агульна, польскі геймдэв умее. Да японскага не дацягвае, але... Хутка засяне, я думаю. Так, турок... Не па намінацыях, ужо ж па... Турок Origins. Я з туркам не знаёмы. Я гуляў у нейкую рандомную частку вельмі даўно. Это было даўно і неправда. Але ось Onimusha Way of the Sword выглядае геніяльна. Я лічу, што гэта будзе вельмі клёва. Я зараз нават спецыяльна перагляджу трэйлер, таму што хочацца яго пераглядзець і ўзгадаць, што там. Так, я ўсё справна памятаю. Па-першае, гэта Capcom. Это ўжо плюс 50, да клёвасці. І тэхнічна ён выглядае вельмі прыгожа. Мне здаецца, баёўка будзе таксама вельмі прыемнай. І я ўсё хачу паглядзець, выйшаў же ж, здаецца, ад Netflix анімэ, таксама Onimusha, калі я нічого не блытаю. І гэта таксама мае быць вельмі клёва. Магчыма. Таму, выглядае шикарна. Мне здаецца, можна ставіць печатку японскі геймдэв і ісці далей. Так. Лепшая гульня Ongoing, Helldivers 2, тут, да. Магчыма, мог бы... Я не ведаю, з кім яны супернічалі, але згода. Destiny 2, Diablo 4, Final Fantasy 14, Fortnite. Не, Helldivers 2 забірае. Стабільна. Ось з усіх, што прысутнічалі ў намінацыі, Helldivers 2 самая проста сур'ёзная гульня. Яна ось зроблена па справе. Яшчэ Fortnite я ўжо даўно не разумею. Яны спрабавалі мяне зацягнуць, калі дадалі скіны з кіберпанка, але я не паддаюся, таму што это Fortnite, я туды не палезу. Гэта мы, здаецца, нават на ўчорашнім стрыме абмяркоўвалі хлопцамі. Господи, Telegram, супакойся. Хто там яшчэ? Фіналка. Фіналка, больш для японцаў створана. Вельмі такая нішавая темка. А Helldivers гэта... Helldivers гэта аснова.
Так, First Berserker. Гэта, здаецца, штосьці... Я памятаю, О, это што... выглядае геніяльна. Там неяк Наколькі я памятаю, мне удзельнічае вельмі Кіану Рівз, наколькі я памятаю. Магчыма. Нейкім чынам. Ну, Ці не я штосьці... Не, ён, здаецца, штосьці з коміксамі рабіў First Berserker. Здаецца, Ну, так. я не бачыў у трэйлеры Кіану Рівза. Сумна, таму што я яго вельмі люблю. А хто не Але, любіць? я, дарэчы, не ведаю. Я пакуль што не бачыў ніводнага хейтера Кіану Рівза. І я б, шчыра кажучы, вельмі дзівіўся, калі б такі быў. Тому що, міравы мужик. Кіану Рівз напісаў комікс просто Берзеркер. Дарэчы, можна і прачытаць. Мне здаецца, это будзе даволі прышпільная тэмка. Так. Спрабуем узгадваць, што мы не толькі пра гульні. Спрабуем. Лепшая адаптацыя, Fallout. Ура, господі, як же я гэтаму рады. Мне няма з чым спрачацца. Просто вось зараз, я так разумею, у цябе будзе доўгі маналог аб тым, які Fallout клёвы. Я просто не прям фанат серыі, я яе люблю, але не так добра за яе шару. Але я паглядзеў Fallout, і дзякуючы тваёй дадатковай лекцыі пасля прагляду я зразумеў усё, што трэба было зразумець. Fallout геніяльны. Ён мог закусіцца з Аркейнам, але Аркейн трошкі адстаў. Аркейн у мяне з ім такія сабе як бы успаміны, таму што, здаецца, серыял клёвы, але ўсё роўна нейкі вось, ведаеш, вось гэты вайб тыпу анімешна League of Legends-кі прысутнічае, мне гэта не падабаецца. Кампанія раляе той факт, што я як бы не дужа люблю мобы, не дужа люблю лігу зараз, але ось лор Лігі Легенд адносна клёвы. І вось паглядзець серыял у гэтым сусвеце, шикарная рэч. Я ўсё ніяк не магу даглядзець другі сезон, тому што паабяцаў некаторым панам, што мы яго паглядзім разам, а мы ўсё месяц не можам сабрацца. Вось, а Fallout гэта супер серыял. Усе, хто кажуць іначай, дужа дзіўныя людзі, таму што серыял по Falloutу рэальна аб'яднаў просто фанатаў тыпу Fallouта ад беседкі і Fallouта не ад беседкі. І гэта само па сабе... Да, і гэта само па сабе просто, я не ведаю, як яны гэта зрабілі. Вось, там некаторыя людзі прыкапваліся да лора, але трэба зразумець, што, на жаль, лор-дрифты, яны, ад іх нікуды не дзецца. Серыя Fallouta размазана... Да, там і так лор-дрифты адбываюцца з кожнай часткі ў кожную частку. Так, вось. Як бы Fallout просто шикарны серыял, нават, ведаеш, не як серыял па відэагульнях, а ў цэлым, тыпу, як серыял. Таму абсалютна раю ўсім паглядзець, хто яшчэ не глянуў. Я, як бы, не дужа шарю за Fallout, але пры гэтым я б яго нават асобна паглядзеў. Таму што ў мяне гэта быў галоўная прычына, чаму мне не спадабаўся, напрыклад, Witcher. Таму што калі ты не чытаў кнігі, нават калі ты гуляў гульню, але не чытаў кнігі, цяжка яго глядзець. Я да сіх памятаю, як я ўсім сваім родзічам парадзіў першы сезон Вічера ад Нетфлікса, і ўсе паглядзелі і такія, што-то мы ні халера не зразумелі, што-то ўсё нейкае рванае, блытанае. А Fallout зроблены роўненька. І нават калі ты не ведаеш, што такое Fallout, тебе абсалютна не важна, таму што ён усё роўна стылёвы, ён з вельмі цікавым сюжэтам, ён душэўны. Для мяне 3 галоўных пункціка. Так. Давай скіпнем парачку нецікавых гулень. Ты штосьці можаш сказаць пра Game of Thrones King's Road? Таму што... Я пра гульню Трона ў мяне не пытай. Я не ведаю, я не шару. Я не сказаў бы, што я яе люблю. Але не магу сказаць, што яна мне і не падабаецца, таму што я яе не глядзеў, кнігі не чытаў, і гэта моя прынцыповая пазіцыя, чамусьці я не магу себе заставіць іх прачытаць, яны мне бесіць. Магчыма, гульня будзе прыкольная, але не ўпэўнены. Вось, я плюс-мінус такіх же
як бы меркаванняў. Каб адчуў, наколькі я не разумею, навошта нам патрэбная гульня па Game of Thrones, я значна больш чакаю вось гэтага рофла Пакмана, які Shadow Labyrinth. Яна выглядае клёва, яна выглядае цікава. А гульня па гульне престолаў, тронаў, ёсць і ёсць. Магчыма, камусьці спадабаецца, окей. Ну, так. Лепшая музыка Final Fantasy VII, не ведаю, не чуў. Трошкі шкада, што не забрала Silent Hill 2, але я магу гэта зразумець, таму што музыка з Silent Hill 2 грае ў кожным плееры ўжо колькі, 22 гады, 23? Немало, канкрэтна немало. Ну вось, таму як бы я разумею, чаму Final Fantasy VII забрала. І давай адразу зачэпім лепшае індзі Балатра, абсалютна справядліва, супергуд. Прычым можна адразу ж туды зачапіць і лепшую мабільную гульню Так, Балатра. так. Балатра гэта база. Балатра гэта Прычым, супербаза. Я калі пра яе даведаўся, мне здалося, што это паўнейшая шизофрэнія, я абсалютна не разумею, як яна з'явілася на ТГА. А потым я як паглядзеў, я як разабраўся. Балатра супербаза. Усім радзім пагуляць у Балатра. Так. Калі вам не страшна страціць шмат часу і знікнуць трошкі з гэтага сусвету. Так. Далей гульня Скрімер. Гэта нейкая sci-fi гоначка. Мне здаецца, можна і скіпнуць. Да. Гоначкі я люблю, але не сказаў бы, што это прям жирны і важны анонс. Гоначка і гоначка. Туды ж можна, я думаю, піхнуць Sonic Racing Cross Worlds, таму што... Гэта гульня па Соніку, і гэта, я думаю, трэба абмеркаваць з Егорчыкам, а не з намі, таму што я Соніка, прыкладна як Маріо, просто не разумею. Так. А вось Mafia The Old Country, гэта ўжо іншая размова. Шкада, што трэйлер залілі яшчэ да ТГА. Як жа не шкада, што я не бачыў гэты зліф. Вось, і гэта прыбалдзеў на ТГА, таму што выглядае трэйлер вельмі клёва. Выглядае вось прям, як хросны бацька, вось прям вось з такім вайбам, супер, ух. Вось я вельмі сумаваў, калі мяне трошачкі знішчылі мае каханне да серыі Мафія 3-й часткай. Яна клёвая, але не тое трошачкі. Яна значна слабей за другую, напрыклад. Не такая сюжэтна-балдежная, як першая, але ось Old Country выглядае шикарна. Так. Далей у нас ідзе намінацыі лепшы аўдыёдызайн з пераможцай Hellblade 2. Тут зноў жа Hellblade 2 гэта ў цэлым гульня пра аўдыёдызайн, таму як бы чакана. Але хачу адзначыць, што ў Silent Hill 2 аўдыёдызайн таксама супер гуд. Вось, я ніколі такога не чуў у гульнях. Вось так магу сказаць. А хто ўвогуле быў яшчэ намінантамі, таму што ў гэтым годзе неяк было прям клёва за аўдыёдызайнам у гульнях. Шмат што можна ўзгадаць, вось так, калі прям пастарацца. А намінанты пры гэтым Astrobot, Call of Duty Black Ops 6 і 7-я фіналка. Зразумела. Мне ўсё зразумела, я стаміўся, я ўхожу. Але згода з тым, што Hellblade 2 забірае лепшы аўдыёдызайн, это кіно, не так і мае быць. Можна адразу зачапіць выбар гульцоў, бо там не шмат што можна сказаць. Wukong, згода. Мне трошкі больш хацелася, каб забраў Helldivers, здаецца, ён быў у намінантах. Але трошкі мужычкі не дацягнулі, бывае. Выбар гульцоў не суперважная прэмія. Это такі, як... Магчыма, просто, распрацоўшчыкі Black Mesa сабралі ўвесь Кітай. Сказалі, так, хлопцы, нам трэба перамагчы хаця б 10. Ось. Да. Это такі, твіттер-оскар. Так, Так, далей у нас ідзе гульня Dispatch, і яна, дарэчы, вельмі клёвая па трэйлеру, наколькі я зразумеў, гэта такі This is the Police пра супергерояў у галоўнай ролі Джесі Пінкман. Яна выглядае вельмі клёва, хачу яе пагуляць. Ось, даты, здаецца ж, няма, на жаль. Наколькі я памятаю, няма.
Ці ёсць, ці няма? Зараз хутенька. Не, даты няма, наколькі я бачу. Так, 25 год, так. Ось, але выглядае яна вельмі цікава. Ну і плюс над ёй працаваў Джесі Пінкман. Это перамога, я лічу, як бы запакуйце мне і маю рэдактуры, калі ласачка. Так. Далей намінацыя лепшы наратыў, метафоры, фантазію. Ну, таксама, як бы, магчыма. Таму што тут, ну, да, з намінантаў 7-я фіналка, Infinite Wells, Hellblade 2 і Silent Hill. У цэлым усе, здаецца, непаганыя гульні, але, ну... Я б сказаў, што там мелі, тыпу, забраць там... Ну, маглі забраць, окей, ось не мелі, а маглі забраць там Infinite Wells ці Silent Hill, напрыклад. Але, ну, тыпу, абралі метафоры і фантазію, як і з усімі астатнімі номінацыямі, дзе забраў метафор. Окей, згода. Не буду спрачацца. Ну, мне так. здаецца, ты прыклад таго ж меркавання. Я, да, абсолютно падтрымліваю. Так, і апошні... На потым. Да. Тому што там я надоўга хутчэй. Ці надоўга, ці наадварот вельмі хутка ўсё выскажу. Так, апошні трэйлер Intergalactic The Heretic Prophet. Новая гульня ад Naughty Dog, стваральнікаў Uncharted і The Last of Us. Ось, якая, ну, выглядае проста як адзін вялікі гэты, господи, я слово забыў, product placement. Я тут помолчу, тому што тут я теж могу надоўга. І, да. Ну, у цэлым... Падкаст рэзка стане не family-friendly, калі я пачну распавядаць пра Intergalactic Heretic Prophet. У цэлым яна выглядае стылёва прыкольна, але, здаецца, гэта будзе рагалік. Я рагалікі не вельмі люблю, але удахнаўлялася яна Bloodborne. Bloodborne я у цэлым паважаю з усіх рагалікаў. Дзе яна натхнялася Bloodborne. Не, ну механічна, мабыць. Bloodborne это ж Souls-like, ўсё ж такі нібыта і не рагалік яна. Ой, я сказаў рагалік, выбачаюся. Рагалікі я люблю, я пра Souls-like казаў. Да. Вось. Думаю, што перад фіналам, ну, мне няма што сказаць пра яе. Так мне ёсць што сказаць пра Sony, але это неяк на потым. Не, ну, тыпу, у цэлым, як бы, была б у мяне PS5, я б чакаў. Вось. Я б не. Ну, як бы... Я не ведаю. Яна мяне проста выпісіла трэйлерам. Прычым гэта быў яшчэ вось гэты World Mega Giga анонс, супер чаканае стагоддзя. Ну, не. Не. Ну, типу, было... На апошні заставілі Witcher, все, ну... Ну, да. Я просто з вакна выпаў. Да. А, ну, это херня, ну, не ведаю. Ну, типу, гульня і гульня. Так, што перад фіналам ты хацеў зрабіць? Я просто хочу трошачкі, ну, типу, не так хутка пераходзіць да фінала, таму што, ну, хочацца, як бы, не размаўляць пра гэтую тэму, балюча. Ось, я просто зразумеў, што у нас трошачкі не ўсе трэйлеры ёсць, таму што я себе тут павыпісваў з ТГ, і мяне зацікавілі такія гульні, як Midnight Murder Club, які выглядае як даволі клёвы кооп. Зараз... З цемрай, трэба там ліхтарыкам падсвечвацца, і здаецца, што тут 4x4 такі замес. Я нават не ведаю, што гэта. Это не шутан, это просто прышпільная такая вось канцэптуальная гульня. Яна выглядае забаўна. У цэлым непагана, да. Ось, пра яе не шмат што можна сказаць, тому што яна як бы, ну, такі камічны канцэптуальны праект. Вось, і таксама мяне зачапілі яшчэ дзве гульні. Fragpunk, які, здаецца, мае быць падобным на Finals, а Finals мне спадабаліся. Ось, таму я ось хачу зацэніць і гэты FPS. І яшчэ мне спадабаўся Den of Wolves. Я думаю, там лёгка зразумець, таму што гэта кіберпанк-шутан. Я такое люблю. Ось, ці можаш ты штосьці наконт іх сказаць, таму што, ну, мне здалося, што даволі цікавыя трэйлеры былі. Я магу сказаць толькі пра Den of Wolves, што яна выглядае вельмі стылёва. Вось. Мне здаецца, нават
Добра, я ўсё не хачу размаўляць пра гульню года, таму я бахну анонсік, що вось пра стылёва з года. У мяне нават аб гэтым мае быць асобны абзац у артыкуле, які я пішу. Прычым, ну, здаецца, што менавіта асобны абзац. Ось, бо тэксту там будзе шмат, тэкст там будзе клёвы, я спадзяюся. Ось. І, дарэчы, прапусцілі мы яшчэ адзін цікавы трэйлер гульні Кэтлі. Ты штосьці пра яе чуў? Не, я щось нават не памятаю. Магчыма, гэта быў момант, калі я адышоў. Гэта я просто яна цікавая не столькі як гульня, сколькі як феномен. Я зараз растлумачу чаму. На ТГА паказалі нейкую гульню пра катоў. І яны выглядалі занадта аішна. Тыпу, ну, штучны інтэлект. І незразумела ўвогуле пра што яна, аб чым яна. Людзі пачалі капаць. І аказалася, што стваральнік гэтай гульні нейкі тыпу NFT-фанатык. І што гэтая гульня, гэта платформа па продажы NFT катоў. Я так і не зразумеў, тыпу, у чым канкрэтна там цыміс. Як і зусім зараз NFT, ўсё, што я могу сказаць пра NFT, што это вельмі клёвая ідэя з вельмі не клёвай рэалізацыяй зараз. І мне здаецца, што скіп. Не, зразумела, што скіп просто... Маўны анекдот. Ну да, просто NFT-гульня, згенераваная штучным інтэлектам на ТГА, гэта такі цікавы, ведаеш, інцыдент, скажем так. Так, я не дуже разумею, як яе прапусцілі ўвогуле. Тому што не тое, каб гэта прям гульня з таго, што я зразумеў. Але што ж. Ну і давай ўжо скончым. Пачынай скончыць, бо інакш скончымся я. Да, гульня года на The Game Awards 2024. Гэта Астробот. У мяне да гэтай намінацыі прэтэнзій няшмат. Тыпу, мне сумна, што ў намінантах на гульню года не было Silent Hill 2. Вось. Але ў цэлым сярод усяго, ну тыпу, я бы Балатра аддаў, але Балатра гэта ўсё ж такі, не гульня года, тыпу, не настолькі. Давай, назови мне іх злева направо. Хто? Намінанты? Хто быў намінантам, так. Астробот, Балатра, Окей. Black Myth Wukong, ось. DLC для Elden Ring, 7-я фіналка. Гоці не можна. 7-я фіналка і Рефантазію. Окей. Пачнем з простага. Чаму? Тыпу, ёсць сур'ёзныя, клёвыя, ва ўсіх аспектах, як на мяне, праекты. Тыпу, окей, умоўна, на Game of the Year DLC-шку не можна. Это канкрэтна, тыпу, неспраўна неяк. Мабыць, можна, але, ведаеш, тыпу, не ў першы год, калі гэта правіла з'яўляецца, таму што проста бэклэш будзе такі, што... Па-першае. Я нават не ведаю, у мяне слоў няма, разумееш? Тыпу, можна было аддаць Гоці каму заўгодна, вось з гэтай, тыпу, каманды намінантаў, і я б не спрачаўся. Але, проста, чаму я бугурчу ўвогуле? Таму што для мяне Астробот гэта першапачаткова тэхна-дэмка, якая перарасла ў прышпільны, тыпу, такі квеставы сямейны прыкольчык. Гэта не сур'ёзная гульня. Я не магу уявіць сябе, каб... ты уяві, Game of the Year забірае Mario Bros якийсь рандомны, не ведаю, ці Sonic. Норм темка была б? Мне здаецца, што не, это неяк неспраўна. Суадносна, у мяне пытанне, чаму? Я ўсё спрабую знайсці той пост першага Гікаўскога, які я хацеў... Я яго знайшоў працытаваць, я магу працытаваць.
здаецца, яго выдалілі, але я яго і так памятаю, ну, Не, пасля прагляду шоу я застаўся ў лёгкай фрустрацыі. Вельмі сумна, што геймінг сыходзіць да мабільных платформ, мультыплатформеннасць заточваецца на здабыццё хуткіх грошай. Адно радае, што за шмат гадоў нарабілі файных гульняў, якія можна будзе яшчэ гуляць вельмі доўга. Радасна, што прыз за лепшы аўдыёдызайн атрымала Сенуа з сага Hellblade 2, крыўдна, што Silent Hill 2 не атрымаў нічога. я не аб тым пасце. Гэта таксама клёвы, ён мае сэнс, але той, здаецца, выдалілі. Не, ён вышэй. Вадзім казаў на падкасці, што ахуее, калі Гоцю забярэ Астработ. Я Вадзім, і я ахуеў. Вось ты пра гэты пост. Я вельмі годны, Вадзім, таму што я Іліч, і я ахуеў. Я спадзяюся, што хтосьці гэта, ну, ці ты, ці наш гука-інжынер гэта неяк запікае, тому што, наколькі я разумею, мы не дуже ругаемся, але ну няма ў мяне іншых словаў, акрамя таго, што я дуже вельмі здзіўлены таму, што забраў Астработ. Гэта неспраўна, я гэта не падтрымліваю, прапаную бунт. Я нічога не магу сказаць, таму што в Астработа я граў толькі в дэмку, таму, ну, як бы там я на колькі, там, хвілін 30 можа. Не, я трохи пабегаў нават у Астработы, разумееш? Ну, плюс, умоўна, мне сябра распавядаў, што Астработ, тыпу, клёвая гульня, ну, тыпу, да, але, ну, не Game of the Year. Я не хачу, тыпу, неяк, тыпу, ругацца на Астработа, потому што Астработ прышпільны, але, ну, не Game of the Year, гэта не гульня года. Ну, просто, разумееш, тыпу, а якая гульня Game of the Year? Ну, тыпу, адзіны намінант, які мог бы пасабнавацца, гэта Black Myth Wukong. Ось. Ну, ось, ужо не дрэнна. Ну, слухай, я просто, тыпу, па-першае, я не фанат Souls-лайкаў, таму, як бы... Гэта зразумела. Да. Па-другое, просто... Ну, як бы, я што чуў, што ўсе, хто прайшоў Астработа, кажуць пагалоўна, што, тыпу, гэта прям геніальная гульня, што, тыпу, ну, вось прям супер-супер-супер. Як бы, ну, я магу толькі на іх меркаванне ссылацца, да, як бы, з гэтай думкай у галаве я не супраць. У цэлым год быў дастаткова бедны на гульні, вось, ну, на такія, тыпу, маштабныя, вось, прям Game of the Year type гульні. Так, да? Года, але, ну, просто Астработ клёвы тэхнічна. У ім там ёсць адсылачкі на яшчэ першую плойку, ну, агульна, ён так даволі цікава закручаны. Але, ну, гэта не Game of the Year. Ну, тыпу, умоўна, окей, Балатра, я б не пакрыўдзіўся, калі я б здзівіўся, але, ну, Балатра магла забраць тэарэтычна. Тыпу, гэта, канешне, інді-праект, але, ну, сур'ёзны і клёвы інді-праект. Вуконг 100% мог забраць. Гэта шикарны AAA, што графічна, што тэхнічна, што сюжэтна. Ну, плюс я люблю соус-лайкі, тыпу, мог забраць. Ну, прям спакойна. Окей, тут мы уже згодныя, што DLC-шкі мы не можам аддаць Game of the Year. Тыпу, Final Fantasy VII Rebirth, ну, трошки сумнеўны праект. Ну, Метафор таксама мог забраць. Я лічу, што гэта вельмі клёвая РПГшка, я не гіга-фанат персоны, але ён мог забраць спакойней. Чаму Астработ? Ну, вось, я табе нічога не магу сказаць, тыпу, ну, у маёй асабістай сістэме каштоўнасцяў, да, Астработ цудоўна кладзецца на гульню года, тыпу, але, ну, гэта маё асабістае. Тыпу, я не буду спрачацца, што для шматлікіх людзей гэта было шокам. Ось, але, ну, мне нармальна. Ну, просто вось у мяне менавіта на ТГА гэтага года было галоўнае пытанне да Sony. Мяне, ну, канкрэтна выбешвае Sony, і калі у іх быў шанец, ось, быў момант, калі я гляджу і такі, блін, а мабыць, там плойчку купіць, там яшчэ што... Не, я не гатовы. Магчыма, раляе тое, што я адэпт царквы Пресвятога Філа Спенсера. Магчыма. Ось, але, ну, штосьці ў гэтым годзе Sony мяне прям расчаравала. Ну, а мы спадзяемся, што не расчаравалі вас
гэтым падкастам. Я думаю, у цэлым можам ужо скончваць паціху. Рандомны. Да. Мы хутенька прабіралі, але, здаецца, адносна інфарматыўны. Слухай, ну хутенька, гадзіна 20. Ну, я аб тым, што мы просто, ну, каб мы не хутенька гэта распавядалі, ён бы зацягнуўся гадзіны на 4. Ну, ладно, да, справядліва. Ой. Але, здаецца, атрымалася даволі інфарматыўненька. Да. З вами былі Іліч і Антон. Гэта канал Шляхціцазавальні. Чакайце ад нас новага контента. Падтрымлівайце, калі у вас ёсць такая магчымасць. Падпісвайцеся паўсюль, дзе толькі можна. І глядзіце, кахайце ўсё беларускае. Згода. Ну, да ўслышання. Так, да пабачення.